Чалом вашей милости, перед нами конюшина савагаловая, яна ж конюшина чырвоная, яна ж конюшина альпійская. Зазвычай, калі я збіраю яе кветкі, я беру вось такім чынам, адрываю першыя лісты для того, каб захаваць баланс паміж колькасцю суквецця прыкладна і колькасцю лістоў, колькасцю астатняй часткі. Гэтая зёлка з'яўляецца добрым антыаксідантам, таму яе можна ўжываць у перыяд прастуд у якасці гарбаты. Я, напрыклад, яе зазвычай змешваю з шчабаром, і збіраць яе, дарэчы, таксама можна з шчабаром. Яна цвіце прыкладна ў той жа час і расце прыкладна ў тых жа самых месцах, то бок на пясчаных глебах у лесе, на сонечным баку, як і чабор. Ось у нас тут якраз чабарок побач расце у той же самы час. Трэба адзначыць, што вось гэтая савагаловая канюшына расце па ўсім свеце. Яна сустракаецца ў Амерыцы, сустракаецца ў Азіі, ну і сустракаецца ў нас адпаведна. І ў розных рэгіёнах яе абсалютна па-рознаму выкарыстоўваюць. Не вельмі шмат навукова пацверджанага, але этнаграфічна сабрана досыць шмат матэрыялаў пра выкарыстанне і пры жаночых хваробах, і пры матачных крывацечах, і ад галаўнога болю. Што датычыць галаўнога болю, то гэта сапраўды можа дапамагчы пры пэўных яго відах. У розных выпадках могуць розныя зёлкі дапамагаць. У чаргу таму, што канюшына сірот яна супакойвае іх. І адпаведна, вось дзякуючы гэтаму супакойваючу эфекту і трошкі пашырэнню сасудаў можа здымацца пэўныя віды галаўнога болю. Таму гарбату з гэтай зёлкі трэба паспрабаваць у якасці, калі ў кагосьці рэгулярныя галаўныя болі адбываюцца. Згадваю, што нам абавязкова трэба ўжываць рэгулярна. Яны не працуюць так, як таблеткі. Што датычыць часу дня, то канюшына, безумоўна, адносіцца да вечаровых зёлак, то бок гэта не зёлка сярэдзіны дня, калі трэба ўзбадзёрыцца, гэта не ранішняя зёлка, хаця калі вы, напрыклад, ужываеце ад галаўнога болю, яе можна ўжываць і тройчы ў дзень, то бок з раніцы, увечары і але калі вы складаеце гарбату проста для раскладчыкі біялагічных рытмаў, то, канешне, канюшыны лепей уключаць у склад вечаровай гарбаты, яна там будзе лепш глядзецца. У будучым я планую распавесці пра розныя спосабы выкарыстання канюшыны. Таму, як вы ўжо здагадаліся, трэба паставіць лайк, падпісацца на канал, ну і напішыце, калі ласка, ў каментарах, што бы вы хацелі больш падрабязна даведацца пра канюшыну, альбо, можа быць, вы з чымсьці не згодныя ў гэтым роліку і штосьці мне варта паправіць на роліку і на канале у цэлым. Дзякуй за ўвагу. З вами быў тутэйшы зялейнік Алесь.